Добры дзень! У незлічоным моры кніг не заўсёды лёгка адшукаць самую цікавую. Таму хачу дапамагчы табе, дарагі сямікласнік, у тваім выбары. Апавяданне Вячеслава Адамчыка «Урок арыфметыкі» пазнаёміць цябе з мечыкам. Гэты хлопчык вынес са школы жыццёвы урок. Мы заўсёды мала добрага гаворым другім, боючыся чужой радасці, і мусіць гэтак трацім сваё. Кніга «Казкі астранаўта» вам ужо вядома па ўрыўку гальштучнік, які вы вывучалі ў гэтым навучальным годзе. Запрашаю прадоўжыць касмічнае падарожжа на іншыя планеты і даведацца яшчэ шмат цікавага. Васіль Быкаў лічыцца майстрам ваеннай прозы. Ён часта ставіць сваіх герояў перад выбарам. У аповесці «Альпійская балада» чалавек таксама стаіць перад выбарам. І яшчэ аўтар дае нам зразумець, наколькі важным з'яўляецца чалавечае жыццё. Героем аповесці Янкі Маўра «Палескія рабінзоны» зноў не сядзіцца без прыгод. На гэты раз яны апынуліся на востраве сярод палескіх балот. Як хлопцы знойдуць выйсце з гэтай сітуацыі, а таксама, што іх чакае на гэтым востраве, вы даведаецеся, прачытаўшы аповесць. Назва апавядання Уладзіміра Аляхновіча гаворыць сама за сябе. Няёмка ў такіх справах прасіць парад у старэйшых. Таму, спадзяюся, героі апавядання дадуць вам некалькі жыццёвых урокаў. Поўны спіс для пазакласнага чытання размешчаны ў апісанні пад відэа. Падарожнічайце смела ў акіяне фантазіі. Новых адкрыццяў вам!